Добрага ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Хлопчыкі, як вы лічыце, якое адзенне самае папулярнае ўзімку? Ну, гэта проста, Кася. Вядома, гэта цёплае паліто альбо шуба. А яшчэ шапка, шалік і рукавіцы. Так і ёсць. Але мне здаецца, вы на нешта забыліся. Мы забыліся на цёплы абутак. Гэта вельмі важна. Усё так. Цёплы абутак дапамагае нам не захварэць і не змерзнуць. А як жа быць жывёлам? Як яны не мерзнуць, калі ў іх няма ні шаліка, ні абутка? Што за пытанне, Кася? Амаль усе жывёлы маюць сваю ўласную шубку. Навошта ім яшчэ ўцепляцца? Таму што маразы бываюць вельмі моцнымі. Сябры, а давайте разам паглядзім, якія жывёлы маюць самыя цёплыя шубы і не баяцца маразоў. А гэта добрая ідэя. Тады спачатку запрашаю накіравацца ў Арктыку, бо там вельмі холадна. Так. А жывёлы там і нават добра сябе адчуваюць. Прышпіліце рамяні, мы ляцім! Ха-ха! І вось першы жыхар, які не баіцца маразоў. Гэта паўночная лісіца, ці як яе яшчэ называюць, пісец. Гэтая ліса вельмі добра прыстасавана да холаду, бо футра ў яе трымае цяпло, нават калі навокал аж 50 градусаў марозу. А яшчэ пясец вельмі хутка бегае і мае невялічкі нос, лапы і вушы, што таксама дазваляе захоўваць цяпло. А вось наступныя морозаўстойлівыя паўночныя жыхары. Гэта маржы, цюлені і марскія коцікі. Галоўная адметнасць гэтых жывёл – гэта вялікі слой тлушчу, які дапамагае ім не толькі не мерзнуць на сушы, але і плаваць у ледзяных водах. У іх таксама незвычайнае футра, якое не намакае ў вадзе, што таксама дазваляе вельмі добра сохраняць цяпло. А вось яшчэ адзін вядомы аматар паўночнага холаду. О, гэта ж белы мядзведзь. Так і ёсць, Глеб. Белыя мядзведзі адны з самых вялікіх і магутных наземных драпежнікаў. А дапамагае ім быць самымі грознымі жыхарамі Арктыкі тоўсты слой тлушчу і цёплая футра. І трэба адзначыць, што футра ў белых мядзведзяў таксама незвычайнае, яно складаецца з некалькіх слаёў. Так. Гэта падшэрстак, які дапамагае захоўваць цяпло і доўгія воданепрымальныя шарсцінкі. Таму белыя мядзведзі могуць добра адчуваць сябе і на сушы, і ў вадзе. А зараз давайте накіруемся ў Антарктыду. Так, а менавіта туды мы і адправімся. Таму што там жывуць пінгвіны, якія таксама не баяцца ніякіх маразоў, нават самых моцных. І гэта правільна. І не мерзнуць ім дапамагае тоўсты слой тлушчу і спецыяльная футра. Кася, ну якое футра ў пінгвінаў? Гэта ж птушкі. Ой, і праўда. Што гэта я так заблыдалася? Тады атрымліваецца спецыяльнае зімовае апярэнне. Менавіта так. Апярэнне ў пінгвінаў не толькі захоўвае цяпло, але і не прапускае ваду. А яшчэ яны вельмі цікава грэюцца, калі збіраюцца ў вялікія карагоды. Добра, хлопчыкі, з жыхарамі паўночнага і паўднёвага полюсаў мы пазнаёміліся. А як жа нашы беларускія жывёлы? Яны таксама зусім не мерзнуць? Па-першае, Кася, нашы зімы не такія сцюдзёныя і доўгія, як у Арктыцы ці Антарктыдзе. А па-другое, футра ў іх таксама цёплае. Таму ні шубкі, ні шапкі, ні рукавіцы ім не патрэбна. Ну і добра. Бо хатніх гадаванцаў я бачыла і ў паліто, і ў боціках. А вось лася ці мядзведзя уявіць цяжка. А ведаеце, што можна зараз лёгка уявіць? Што? Як мы будзем глядзець мультфільм. Вось яно што. Навошта нам гэта ўяўляць? Давайце глядзець. Дзяўчынкі і хлопчыкі, далучайцеся. Я пакуль сёння ішла па вуліцы, бачыла, як вераб'і і сініцы ласаваліся ежы з кармушкі. Гаманілі, ляталі туды-сюды, быццам нейкую гульню задумалі. Сапраўды, я таксама вельмі часта бачу гэтых птушак. І гэта не дзіўна.
Яны галоўныя нашы крылатыя суседзі ў горадзе. Все так і ёсць. Яны сапраўдныя гарадскія жыхары. Маленькія, спрытныя і Кампанейскія! А я нядаўна сустрэў на малюнку крылатага жыхара беларускага Прыазер'я. І ён так магутна выглядае. І што гэта за жыхар? Гэта птушка скапа. Яна адносіцца да сямейства ястрабавых. Ястрабавая? Атрымліваецца, яна драпежная? Так і ёсць. Скапа – майстар палёту і ныркоў у ваду. Хуткая, моцная і смелая птушка. А давайте даведаемся пра яе падрабязней. Дзе яна жыве, што робіць? Падтрымліваю! Дзяўчынкі і хлопчыкі, запрашаем у госці да скапы. Скапа – гэта драпежная птушка. У прыродзе яна выдатны рыбалоў, таму што асноўны рацыён яе харчавання – гэта рыба. Менавіта таму скапа выбірае для жыхарства мясціны каля рэк і азёр. У Беларусі сустрэць яе можна на поўначы краіны. Селіцца скапа ў самых глухіх мясцінах Віцебшчыны. Часцей за ўсё на мохавых балотах. Яна будуе свае вялізныя гнёзды толькі на вяршынях дрэў, звычайна на соснах. Памеры скапы уражваюць. Даўжыня тулава можа дасягаць 50 сантыметраў, а размах яе крылаў больш за 1,5 метра. Падчас палявання скапа можа развіваць вялікую хуткасць, каля 160 км ў гадзіну. А калі яна кідаецца ў ваду за рыбай, тады і яшчэ больш. Скапа мае дужыя лапы з вострымі кіпцюрамі і можа падымаць вагу каля паловы ўласнай масы. Апярэнне скапы незвычайнае. Яно мае здольнасць не намакаць падчас ныркоў у ваду за рыбай. У дзікай прыродзе скапа жыве каля 10 гадоў. Аднак у няволі птушкі могуць дасягаць і 30гадовага ўзросту. Гнёзды гэтых птушак сапраўды вялізныя. Дыяметр іх больш за метр. За сезон у скапы з'яўляюцца 3-4 птушаняты. Даглядаюць малых і мама, і тата. Каля 2 месяцаў яны грэюць і кормяць сваіх дзетак. Скапа вельмі прывязана да свайго дому. Вядомы гісторыі, калі гэтыя птушкі з году ў год гняздзіліся ў адным і тым жа месцы. Сучасныя арнітолагі Віцебшчыны займаюцца прыцягненнем скапы ў наш край, для чаго будуюць штучныя гнёзды на высокіх дрэвах. І многія гнёзды засяляюць гэтыя птушкі. А гэта вельмі добра, бо скапа жыве толькі там, дзе чыстае паветра і хапае харчавання. Так, сябры, скапа гэта вам не верабей і не сініца. Я і не думаў, што гэтая птушка такая дужая і цікавая. Менавіта таму скапа і лічыцца крылатым сімвалам прыазёрнага краю. Як жа цудоўна, што яна прылятае кожны год да нас. Згодна з табой, Кася. А зараз я запрашаю ўсіх на мульціпаказ. Сябры, у мяне ёсць загадка. І не проста загадка, а падказка для вельмі цікавай гаворкі. Слухаем цябе, Кася. Без слоў гаворыць, без гукаў спявае, усіх навокал сабой сагравае. На твары жыве і ў сэрцы трымаецца. Што гэта такое? Хто здагадаецца? Так, Кася, дай падумаць. Без гукаў пяе. Так. Без слоў гаворыць, без гукаў спявае. А яшчэ на твары жыве і ў сэрцы трымаецца. Ну, хлопчыкі, хто з вас першы здагадаецца? Гэта усмешка? Ха-ха! Правильно! Вы малайцы! А зараз я запрашаю вас пазнаёміцца з адной незвычайнай жывёлай. А чаму яна незвычайная? А таму, што яна выглядае так, быццам заўжды усміхаецца. Так, Кася, нам трэба хутчэй гэта ўбачыць. Гэта незвычайны звярок квока. Ці як яго яшчэ клічуць? Караткахвосты кенгуру. Ой, гэта вельмі дзіўна. А чаму ён так выглядае, быццам заўсёды усміхаецца? Напэўна, ён носіць тытул уладальніка самай чароўнай усмешкі ў свеце. Падабаецца? А як жа? Мне вось цікава, чаму квока так выглядае? Так,
Можа, у яе заўсёды добры настрой? А ці можа хтосьці ёй увесь час расказвае смешныя гісторыі і жарты? Гэта можа быць праўдай. Але справа ў тым, што Квока жыве ў Аўстраліі. Нешта я не чуў, каб там усе навокал усміхаліся. Пачакай, Лесік, а я ж яшчэ не паспела ўсё расказаць. Мы спыніліся на пытанне, чаму Квока заўсёды усміхаецца. Дзякуй, Глеб. Але справа ў тым, што пасля таго, як Квока перажоўвае сваю ежу, ням-ням-ням-ням, цвёрдую аўстралійскую траву, мышцы на яе твары расслабляюцца. І здаецца, што Квока усміхаецца. Атрымліваецца, што гэта не усмешка ад радасці, а проста мімічная асаблівасць. Менавіта так. Але нягледзячы на гэта, Квока ўсё роўна вельмі мілая. А яшчэ квокі жывуць вялікімі групамі, быццам сям'я ці кампанія сяброў. І ведаеце, што цікава? Што? Калі старэйшы ў сям'і адчувае, што ўжо не такі спрытны, сам аддае лідарства маладзейшаму. Без боек і без сваркі. Сапраўды, як ім сварыцца з такой усмешкай? Аднак, Кася, з якім цікавым зверам ты нас пазнаёміла. Нам вельмі спадабалася. А зараз я запрашаю ўсіх на мульціпаказ. Дзяўчынкі і хлопчыкі, наш эфір заканчваецца, а гэта значыць, што надышоў час развітвацца. Жадаем вам добрага настрою і цікавых прыгод. А мы, як заўсёды, сустрэнемся з вамі зранку У нашым добраранку! Гэй!